Вітаю вас, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і «Атмасфера». Пасланнік Трампа Коул ізноў у Менску, здымае санкцыі і вызваляе палітвязня. Долар больш за 3 рублі, а нафта штурмуе адзнаку $120. Гэта ўжо столь, ці толькі разгон перад скачком яшчэ вышэй. Пагаворым у сённяшняй праграме. І не толькі пра нафту і долар. Гэты тыдзень прынёс нам порцыю свежай беларускай статыстыкі. ВУП, прамысловасць, інфляцыя, даходы прадпрыемстваў – всё ў мінусе, у адмоўнай зоне. Пазітыўных навінаў няма, але нам важна ведаць праўду пра стан рэчаў і інфармаваць вас. Пра перакідванне людзей паміж стратнымі беларускімі прадпрыемствамі, пра ціск расіянаў на рынак нерухомасці ў Менску – гэта новая з'ява. Пра лямпачкі. І вядома, нашая сталая рубрика Качанова. У ёй гэтым разам здзіўляльны, глыбокі спецыяліст у тэхналогіях штучнага інтэлекту. Не, гэта не Лукашенко, але вы ўсе яго ведаеце. Запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутерброд і усажвайцеся, як мага ямчэй. Гэта «Атмасфера». І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! На валютных гандляваннях 19 сакавіка долар пераваліў псіхалагічна важную адзнаку – 3 рублі. Пачалося. Новая дэвальвацыя, пара ў абменнікі. Не спяшайцеся. Гэты скачок не мае дачынення да сітуацыі з валютай у Беларусі. Пакуль унутраных прычынаў для панікі не праглядаецца. Вядома, наша эканоміка хварэе моцна, пра гэта крыху пазней, але з валютаю стала нават крыху лепш, чымся было. Скачок жа хутчэй выглядае як рэакцыя нашага рынку на ўмацаванне валюты ў ЗША і асабліва на рэзкую дэвальвацыю Расіі. Тамтэйшы рубель аслабеў адразу на 8%. І, улічваючы ступень сувязі паміж нашымі рынкамі, можна было б чакаць і ўзроўню 3 рублі 10 копеек. У нас. Што будзе далей? Прадказаць цяжка. Там шмат што прывязана да вайны ЗША і Ірану. Калі не браць пад увагу непрадказальнага цяпер развіцця вайны, то Цэнтрабанк Расіі цалкам кантралюе сітуацыю на валютным рынку. Але там велізарныя, глобальныя праблемы з дэфіцытам бюджэту. Даходы не сыходзяцца з расходамі. План на ўвесь год $50 мільярдаў быў фактычна выбраны за першыя 2 месяца года, і Пуціну давялося праводзіць экстранныя, начныя нарады, каб пастанавіць, дзе браць грошы, у тым ліку на вайну з Украінай. Прычына такога становішча – падзення нафтагазавых даходаў у канцы мінулага года праз санкцыі ЗША. Пакуль абмяркоўваюць секвестр, уразанне дзяржаўных расходаў на 10%. І калі вам здаецца, што гэта няшмат, паспрабуйце схуднець на 10%. Напрыклад, гэта тая ж задачка. Расійскаму бюджэту выгадны ўзровень паміж 90 і 100 рублямі за долар. А значыць, можна меркаваць і рух па беларускім рублі яшчэ на 10-15 копеек, не больш. Але гэта, калі мы з вами закрываем вочы на вайну. Пакуль жа падзеі адбываюцца экстраардынарны. ЗША не перамагаюць. Страхавыя запасы нафты ў свеце канчаюцца, рэзервы, шмат якімі краінамі размарожаныя, могуць залагодзіць сітуацыю не больш як на пару тыдняў. А далей, або Трамп павінен сілаю запэўніць бяспеку пратокі, праз якую ідзе 20% сусветнай нафты, або павінен выйсці з рэгіёну, абвесціўшы, вядома, сябе пераможцам. Трэці варыянт, калі ён працягвае ваяваць без поспеху, азначае скачок цэнаў на нафту кудысьці ў космас. $150, $200, $300 за барэль. Кароткатэрмінова. Трэба падымаць з магілы Вангу або Нострадамус, каб прадказаць развіццё падзеяў у гэтай сітуацыі. Давайце пагаворым пра гэта ў наступным выданні. Можа быць, у нас будзе больш інфармацыі. Вельмі на гэта спадзяюся. Гэты тыдзень прынёс нам эканамічную статыстыку лютага. І хочацца сказаць, звяртаючыся да ўладаў Беларусі. Ну і хто меў рацыю? Можа, варта было быць бліжэй да зямлі, да рэальнасці? Памятайце, што ў нас план росту ВУП амаль польскі або літоўскі. 2,8% за год. І што па факце? А па факце мы падаем.
Падение ВУП за 2 месяца 1,2%, падение у промысловости, и оно только поскараецца 3,7%. Особенно апрацоўчая промысловость 7,1%. Не ў плюсе, ў мінусе. Апрацоўчая промысловость гэта і МАЗ, і Атлант, і Нафтан, і Коммунарка, і Горизонт с Камволем. Минус 7%. Мы докладно збираемся расти. Причины мы уже называли. Российская экономика надорвалась на войне. Там падение ў студзені было больше як на 2%. И гэта не выпадковость, не часовая проблема. Магчыма, скачок ценаў на нафту крыху згладзіць эффект и пару месяцаў будзе лягчэй. Але ў цэлым гэта не развяжа праблемы. Ни там, ни у нас. И нават заканчэнне войны не развяжа. Показник, які нібыта ў плюсе доходы насельніцтва, яны у нас дадалі 7,5%, але гэта ілюзія. Статыстычны выгін па выніках мінулого года было каля 10%. А гэта азначае, што асобна ў 26-м доходы хутчэй падаюць, чымся растуць. З інфляцыі у нас цікавая метамарфоза. Яна нібыта запаволілася, але толькі за кошт таго, што павышэнне цэнаў на паслугі ЖКГ перанеслі на сакавік. А ў харчах рост цэнаў у гадавым вымярэнні склаў 8,7%. Як не згадаць тут прагнозу профільнай арганізацыі ААН на 26 год. Паглядзім разам. Інфляцыя харчоў у Беларусі 8,9%. Пагадзіцеся, вельмі падобна. 8,9 і 8,7. Вось толькі няясна, чаму яна фактычна такая ж, як ва Ўкраіне, што ваюе. Амаль у 2 разы вышэйшая, чымся ў Расіі. І ў 7,5 разоў паводле прагнозу вышэйшая, чымся ў Польшы. Вы не ведаеце, чаму? Калі ведаеце, напішыце ў каментарах і пастаўце падабайку нашай праграме. А я звярну вашу увагу на яшчэ одну лічбу. Пры росце доходаў на 10% у мінулым годзе доля расходаў на харчаванне ў беларускіх сем'яў не знізілася, а вырасла на 0,3%. Пра што гэта сведчыць? Рост цэнаў у вас у кашельку і ў статыстыцы Белстату гэта зусім не адно і тое ж. Калькулятары у вас розныя. На фоне стромкага падзення ў апрацоўчай прамысловасці прайшла сімптаматычная навіна. Частку працаўнікоў металургічнага заводу камандзіравалі на МАЗ, каб закрыць там дзіркі на працоўных месцах. Яшчэ ў лютым Белпол рассакрэціў дакумент, якім МАЗ звяртаўся да ведомства з просьбай развязаць праблему нястачы як мінімум 400 працаўнікоў рабочых спецыяльнасцяў. І вось, відаць, знайшлі рашэнне. Наколькі металургі гатовыя працаваць аўтамабілебудаўнікамі, мне сказаць цяжка. Напішыце пра гэта ў каментарах. Але што я ведаю дакладна, і МАЗ, і БМЗ цяпер актыўна ствараюць не прыбыткі, страты. Пра поспехі МАЗу мы казалі шмат разоў, а вось металургічны не так часта трапляў у аб'ектыў. Для яго кропка бясстратнасці 180 тысяч тоннаў сталі за месяц. Якія паказнікі гэтага года? Ну, калі верыць Беларусі сегодня, а мы ж ёй верым, 206 тысяч тоннаў. Але вось толькі не за 1 месяц, а за 2. А гэта значыць, прадпрыемства працуе прыкладна на 40% ніжэй за ўзровень прыбытковасці. Як думаеце? Двое моцна хворых, сухотнік і сифілітык, здолеюць нечым дапамагчы адзін аднаму. Ну і, вядома, лямпачкі. Старшыня берасцейскага аблвыканкаму, былы міністр прамысловасці Пётр Пархомчык наведаў мясцовы электралямпавы завод і заявіў, што галоўная задача захаваць лямпачку. І паабяцаў выкінуць у бок прадпрыемства яшчэ некаторую колькасць бюджэтных, то бок вашых грошай. Гучала непрыемнае слова стабілізацыя. Вось вы памятаеце, калі ён, Пётр, пытаўся вашага меркавання, ці патрэбныя краіне беларускія лямпачкі. Памятаеце? Паехалі далей. Расейцы выбіраюць Беларусь. Вы як? Гатовыя прыняць уцекачоў?
мігрантаў. Ну так, пару мільёнаў. Выглядае як нясмешны жарт. Але ў іх мясцовых сацыяльных сетках актыўна абмяркоўваецца Беларусь як тэрыторыя свабоды. Ну а што? Все соцсеткі працуюць. Ютуб і тэлеграмы ніхто не блакуе. Некаторыя імпартныя брэнды ўсё яшчэ прадаюцца ў гіпермаркетах. Мова? Ну, а што казаць? І вось уже эксперт рынку нерухомасці выдае прагноз, што і так перагрэтыя менскія кватэры могуць яшчэ больш падаражэць, бо панаедуць. Доля расіянаў можа вырасці да 10% сярод пакупнікоў. І дадатковы попыт справакаваў бы рух кудысьці да цэнаў ужо Вільні або Варшавы. Яны, вядома, незнаёмыя з мясцовай спецыфікай, але пакуль разбяруцца, пройдзе некаторы час. А цэны могуць сапраўды падрасці. Парадаксальны эфект. Пагадзіцеся. Ну і наша улюбленая рубрика «Качанова». У ёй я, вядома, хацеў адзначыць майстэрства беларускіх прапагандыстаў, якія ўмеюць правільна падаваць інфармацыю. Усе паказнікі эканомікі адкрыта падаюць, але вы не знойдзеце ніводнага слова падзення на старонках дзяржаўных СМІ. Гэта, вядома, майстэрства. Брава! Але думаў я пра гэта толькі пакуль не сустрэўся на старонках Беларусі сегодня з нататкаю малавядомага аўтара, эксперта Андрэя Мукавошчыка наконт штучнага інтэлекту. Я баюся цытаваць, каб не сапсаваць. Чытаем разам. Дык як жа нам ставіцца да ШАІ? У любым выпадку трэба памятаць базу. ШАІ, па-першае, прадукт англасаксаў. І ўжо толькі таму нам нічога добрага чакаць ад яго не даводзіцца. Па-другое, любы ШАІ грунтуецца на вялікіх базах звестак. І англасаксы будуць яму грузіць свае, выгадныя ім дадзеныя. І не будуць навучаць на нашых. Такім чынам іх, ШАІ, першапачаткова будзе нам варожы, будзе хлусіць нам, выкарыстоўваць нас. А? Як вам? Там ёсць яшчэ высновы пра тое, што штучны інтэлект, ён добры тады, калі ў яго ёсць імя, прозвішча і імя па бацьку. Ведаеце, чаму я здзіўляюся? Як Андрэй карыстаецца іншымі вынаходствамі англасаксаў? Аўтамабілем, напрыклад, інтэрнэтам, ды і той же лямпачкаю напальвання. А можа, ён там у сябе пры лучыне гусіным пяром па берасце все гэта піша? Вы не ведаеце? У каго б спытаць? Спецпасланнік Трампа Коул ізноў сустрэўся з прыкметна схуднелым Лукашэнкам. 19 сакавіка сталася вялікім святам. 250 чалавек на свабодзе, з якіх 235 дазволілі застацца ў Беларусі. Цаною гэтым разам сталася зняццё санкцыяў з Белкалію, Белінвестбанку, Банку развіцця і Міністэрства фінансаў. Як думаеце, гэта дорага ці танна? Гэтыя санкцыі былі ўведзеныя пасля пачатку вайны. Яны ўплывалі найперш на магчымасць вонкавых плацяжоў у амерыканскіх доларах. І гэта прыкметна падвышала кошт, а часам рабіла немагчымымі разлікі з замежнымі кантрагентамі. Таму так, гэта хай і не вельмі прыкметнае, невызначальнае, але палягчэнне для рэжыму. І паводле ўскосных прыкметаў відаць, што тая вялікая ўгода, якую чакаюць усе, будзе звязаная менавіта з каліем. Да Лукашэнкі Коул кансультаваўся з кіраўніцтвам Літвы. І я перакананы, што прадметам размовы была магчымасць транзіту калію праз Клайпеду. Дык дорага ці танна? Я ўпэўнены, што жыццё кожнага чалавека бясцэнна. І калі цаною свабоднага гандлю каліем ЗША станецца вызваленне ўсіх палітычных вязняў Беларусі, я буду сапраўды шчыра рады. Лукашенко мяне не здзіўляе. Гэта той выпадак, калі за грошы ўсё, калі няма ніякіх каштоўнасцяў, прынцыпаў,
акрамя асабістай улады. Ні арыш сябра Мадура, ні напад ЗША на ягоных сябраў у Іране, ні цалкам адключаная электрычнасць у ягоных сябраў на Кубе. Яго не спыняе нічога. Вось такі ён сябр. Я віншую вызваленых, і асабліва сапраўдную гераіню, журналістку Белсату Кацярыну Андрэеву. І няхай настане той дзень, калі некага вызваляць проста не будзе патрэбы, бо не застанецца ў Беларусі ніводнага палітвязня. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кныровіч. Убачымся у наступным выданні.